Еврорадио.ФМ. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. В студії для вас працює Зміцер Лукашук. Як звичайно, наш стрим со студії можна слухати і глядіти праз аккаунти Єврорадіо в соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. 6, не, отрымливается не 6, это 7 вересня у Лідзе пройдзе чарговы фестываль, піўны фестываль «Лідбір». Про тое, чаму варта абавязкова наведаць слаўны горад Ліда, паспрабаваць лідскага піва і наведаць фестываль «Лідбір», мы сёння і пагаворым з маёй госцяй у студыі, а гэта менеджер па карпаратыўных камунікацыях фэсту «Лідбір» і пивоваренной корпорации «Лидское пиво» Надзея Звонік. Добрый день, Надзея. Добрый день, Зміцер. Я вось таки пачаў, что 7 вересня, бо тут крыху заблытаўшыся, тому что так атрымалася, что у нас такі марафон піўна-музычных фестываляў. Адгрымеў «Рок за боброў», плануецца А-фест на бліжэйшыя выходныя, і вось «Лидское пиво». У вас увогуле не было такого, что піўных фестываляў вот зашмат вот думкі такой, і увогуле как бы там калі планавалі вот по часе, что вот некое такое вот супадзенне фактычна вот на таких фестывалях? Насамрэч, у нас часто пытаются, ці не дамаўляемся мы з іншымі кампаніямі, у які час праводзіць фестывалі. Насамрэч не, кожны год мы выбіраем нейкія даты, якія зручныя нам, якія, як мы бачым, будуць зручныя аўдыторыі, і так сталася, што кожны год фестываль «Лідбір» праходзіць у верасні. Вось, у гэты год мы не змянялі традыцыю, і сапраўды у суботу усе, хто жадае, змогуць далучыцца до нас у Лідзе. Ну, ввогуле как бы атрымліваецца, што тыя, хто любіць добрую музыку і добрае піва, могуць зрабіць такі піўна-музычны тур па фестывалях і наведаць усе. Чым ваш адметны фестываль? Вот чему вы скажете, вот что вот кто-то скажет, вот наибуйнейший фестиваль «Рок за боброў», там кто-то, там самый там массовый open air А-фест, скажет, а вот нет, вот самый лепший «Лідбір» тому что, вот чему? Для нас, як для арганізатараў, канешне, фестываль будзе найлепшым. Калі казаць пра колькасць людзей, то таксама нас наведвае некалькі дзясяткаў тысяч чалавек, звычайна гэта не менш за 100 тысяч, у мінулым годзе гэта 130 тысяч чалавек, і мы таксама чакаем аналагічную колькасць у гэтым годзе. Калі казаць пра нейкія адметныя рысы фестывалю, то відавочна «Лідбір» гэта адзіны інтэрактыўны фестываль, у якім госці могуць уплываць на праграму. Гэта тычыцца такіх зон, як малая сцэна, фудкорт, рамёствы і забавы. Ну, про малую сцену я разумею, там кто-то можа праз галасаванку за такі гурт прагаласаваць, і ён там выступіць. А фудкорт, вот як можна там вот тут? Зразумела, у краіне ёсць шмат арганізацый, якія займаюцца грамадскім харчаваннем. Ёсць тыя, хто працуе менавіта на такіх фарматах, як фестывалі, гэта арганізацыі з фудтракамі, напрыклад. І, канешне, для нас цікава, каб госці фестывалю мелі магчымасць прыйсці на фудкорт і пачаставаць там розную ежу. Мы за адэкватны выбар, таму усе, хто жадае, у чэрвені яны падаюць заяўкі, апісваюць асартымент прадукцыі, якую яны могуць прапанаваць гасцям фестывалю, і пасля гэтага для іх таксама праводзіцца галасаванне. І, безумоўна, колькасць месцаў абмежавана, яна абмежавана перш за ўсё тэрыторыяй фестывалю, аднак мы абіраем лепшых з лепшых. Ну, добра, вот с фудкорамі разабраліся, але вот прыеду я, да прыкладу, у Ліду на фестываль. Што апроч піва, фудкораў і музыкі, вот чым яшчэ вот можна сказаць, вот прыедзь абавязкова, таму што ты вот зможаш яшчэ вот і гэта зрабіць ці туды схадзіць?
Вось як я ўжо казала, акрамя фудкорта і малой сцэны у нас яшчэ дзве зоны, на іх могуць паўплываць патэнцыяльныя госці. Гэта рамёствы і забавы. Рамёствы гэта зона, дзе выстаўляюцца рамеснікі, прапануюць нейкія свае вырабы, іх можна набыць. Калі мы кажам пра актывацыі, то гэта таксама нейкія забавы, у якіх можна паўдзельнічаць, актыўныя, дзе можна ўдзельнічаць разам з дзецьмі. Зразумела, мы таксама прапануем нейкія гульні, нейкія актывацыі, у якіх можна выйграць нават прызы, але ёсць і інтэрактыўная частка, у якую могуць заявіцца розныя арганізатары гульняў, напрыклад. Калі казаць пра напаўненне праграмы, то яшчэ ў нас ёсць такая цікавая частка, як квест. Гэта квест, які праходзіць сама ў цэнтры горада, ён звязаны з гісторыяй Ліды, з гісторыяй нашага завода. Ён дапамагае даведацца вельмі шмат фактаў пра Ліду і лідскае піва. І, напрыклад, першыя 50 удзельнікаў яны атрымліваюць спецыяльныя прызы, калі яны правільна выконваюць усе заданні і праходзяць на інфацэнтр, паказваюць, што яны ўсё выканалі. Астатнія удзельнікі таксама атрымаюць такія невялічкія падарункі. Яшчэ адна з частак гэта экскурсіі на наш бровар. Мы іх праводзім і не толькі падчас фестывалю, але ў дзень фестывалю гэтыя экскурсіі бясплатныя. Колькасць месцаў, на жаль, таксама абмежавана, таму што вельмі шмат жадаючых, але з 8 гадзін раніцы і да 18 гадзін зноў-такі тыя, каму споўнілася 18 гадоў, яны могуць далучыцца і трапіць на экскурсію. А чаму? Толькі 18 гадоў, там з дэгустацыяй? Гэта пытанне не толькі дэгустацыі. У дзень фестывалю мы дэгустацыі не праводзім, але гэта прадпрыемства харчовай прамысловасці. Там вельмі важна паводзіць сябе адказна, і ўвогуле у нас фестываль, ён мае ўзроставы цэнз 18+, таму і для экскурсій гэта таксама дзейнічае. Ну, а 18+, але ж з дзецьмі можна прыходзіць на фестываль ці не? Ці не прапусцяць? Тэрыторыя фестывалю, яна дастаткова вялікая. Яна ўключае ў сабе не толькі пляцоўку гала-канцэрта, на якую патрэбна набыць квіток, але і тэрыторыю вакол Лідскага замка, тэрыторыю каля малой сцэны. Вось гэтыя зоны, яны бясплатныя, і, зразумела, там можна праводзіць час разам з дзецьмі, але дзеці абавязаны быць разам з законнымі прадстаўнікамі, бацькамі, таму што гэта тычыцца бяспекі. Такім чынам атрымліваецца, што фестываль, зона фестывалю, яна падзелена на две часткі. Вось у гэтую зону вы можаце прыходзіць бясплатна і з дзецьмі, а вот у гэту зону за грошы і без дзяцей. Насамрэч, у зону гала-канцэрту таксама дазваляецца праходзіць непаўналетнім асобам, але яны павінны быць у суправаджэнні законных прадстаўнікоў, абавязкова. Тым не менш, вот эта вот зона канцэртная, дзе будуць там вялікая сцэна, хэдлайнеры, гэтак далей, платна. Колькі каштуе білет? Зараз квіток каштуе 29 беларускіх рублёў. На пачатку, калі мы анансавалі лайнап, квіток каштаваў 14 рублёў. Але мы праводзім розныя акцыі. Напрыклад, зараз ёсць акцыя комба, калі хтосьці жадае набыць адразу квіткі на кампанію, ад 5 квіткоў кожны квіток каштуе 25 рублёў. Яшчэ адзін момант. Я ведаю, што, прынамсі, у папярэднія гады тыя, хто планаваў ужо загадзя такі вось сабе фестывальна-піўны тур і абавязкова вырашыў, што трэба наведаць Лідбір, ён, ведаючы сітуацыю ў Беларусі з нашымі гатэльным сервісам, яшчэ з зімы пачынаў, браніраваў сабе месца ў гатэлі. Думаю, што будзе гэтая ж самая праблема і сёлета, таму што новых гатэляў у Лідзе наўрад ці пабудавалі. Што вот рабіць тым людзям, якія не паклапаціліся, не забраніравалі сабе месца, сваякоў ці сяброў у Лідзе не маюць, каб пераначаваць? Што рабіць?
Калі такія госці фестывалю не знайшлі іншых месцаў, дзе заначаваць, мы прапануем палаткавы лагер. Ён знаходзіцца ля зоны, дзе паркуюцца аўтамабілі, тэрыторыя вельмі вялікая, там можна прыехаць не толькі са сваім абсталяваннем, але і арандаваць на месцы. Прэйскурант у нас будзе даступны на сайце фестывалю. Звычайна гэта вельмі зручна ўсім, таму што хтосьці не жадае цягнуць з сабой ўсё гэта абсталяванне, а проста прыехаць на месцы і арандаваць. Дарэчы, а колькі вы сказалі, каштуе ўвогуле правесці такі фестываль? Вось такога мы не казалі. Насамрэч, гэта камерцыйная інфармацыя, якая сакрэтная, але, зразумела, гэта вельмі... Гэта не таннае мерапрыемства, і мы нават разглядаем некаторых партнёраў, якім цікава нешта прадэманстраваць на нашым фестывалі, і ўзамен мы таксама ад іх нейкія бонусы атрымліваем. Ну, выбачайце мне мои хітрыкі, я просто ўжо аднаго з прадстаўніка аднаго фестываля я ў лоб спытаўся, ён не адказаў, з другога паспрабаваў зайсці, таксама не адказаў, з вами паспрабаваў схітрыць, но вы таксама ўжо чалавек вопытны, не прызналіся. Тым не менш, вот як вы думаеце, колькі чалавеку, які не з Ліды, вот прыязджае, колькі яму трэба мець вот з сабой грошай, вот, ну, то есть вот пролічыць свае затраты, вот колькі з сабой мець, каб как бы, ну, скажем так, не шыкаваць, але і нармальна сябе пачуваць. Вось, ведаеце, вельмі складанае пытанне, таму што у кожнага чалавека розныя уяўленні аб тым, якім павінен быць ідэальны адпачынак. Калі казаць пра кошт, напрыклад, піва, то ў мінулым годзе гэта было 2,5 рублі за палову літра. У гэтым годзе дакладна не адкажу, але мне здаецца, будзе ў такіх жа межах. Вось, калі казаць пра яду, то таксама хтосьці любіць хот-догі, а хтосьці жадае, каб было шмат мяса і розных іншых прысмакаў. Вось, актывацыі, вялізная іх частка, яна бясплатная, таму паўдзельнічаць змогуць усе. Зразумела, ёсць і нейкія экзатычныя зоны, дзе трэба будзе, напрыклад, ўжо грошы свае мець. Калі мы гаворым пра сувеніры, таксама хтосьці любіць нешта з сабой з фестывалю на памяць прывозіць, хтосьці не, хтосьці проста там здымае на свой смартфон і пакідае гэтыя здымкі. Таму, насамрэч, цяжка адказаць, нават калі казаць пра дарогу ў Ліду, і гэта могуць быць розныя варыянты, гэта можа быць цягнік, гэта можа быць аўтобус, гэта можа быць прыватны аўтамабіль, тут таксама кожны абірае сам, як бачыць. Колькі у нас там часу, відаць, одна хвілінка, коротко тады, это першая частка, я папярэджваю. Ўсё ж такі, 5-й фестываль, юбілейны, можна сказаць, нейкую такую фішачку падрыхтавалі там да 5-годдзя. А вось усе фішачкі можна будзе пабачыць на свае ўласныя вочы, але галоўная фішачка, мабыць, гэта больш вялікі лайнап. У нас у гэтым годзе на галоўнай сцэне будзе, калі не памыляюся, 8 гуртоў. 8 гуртоў. Адна з фішачак, але не ўсе. Астатнія пакуль арганізатары трымаюць у сакрэце. Ну, думаю, даведаемся, бо фестываль 7 верасня, час яшчэ ёсць і прыдумаць нешта, і нам выпытаць нешта цікавае. Мы перарываемся на невялічкую паузу. Пасля выпуску навінаў вернемся ў студыі. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гаворым пра фестываль «Лідбір». Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Александр Лукашенко дазволіў гандляваць алкаголем з дьюти-фрі на борце самалётаў сваім указам ад 5 жніўня. Пра гэта паведамляюцца на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Ліцэнзія на права рознічнага гандлю алкагольнымі напоямі і тытунёвымі выбарамі, выдадзеная ўладальніку крамы бяспошлінага гандлю, дае права гандлю і на бартах самалётаў. Гэты указ набывае моц пасля афіцыйнага апублікавання. Таксама Александр Лукашенко зладзіў сёння нараду, на якой гаварыў пра будаўніцтва спартовых аб'ектаў нацыянальнага футбольнага стадыёна і басейна міжнароднага стандарту за кітайскую беспрэцэдэнтную грашовую дапамогу. Для будаўніцтва стадыёна выдзелілі пляцоўку ля стадыёна «Трактар», а басейн паставяць на месцы былой друкарні «Чырвоная зорка». Лукашенко даручыў стварыць умовы, каб пабудаваць басейны стадыёну найкарацейшыя тэрміны. Кітайцы абяцаюць пабудаваць яго за 3 гады ў першай палове 2020 года пачаць, а ў 2023 ўжо і скончыць. У суботу ля Зямлі праляціць паўкіламетровы астэроід. Ён наблізіцца да нашай планеты на адлегласць 8 мільёнаў кіламетраў. На шчасце, ніякай пагрозы ён не нясе. Яго падзенне цалкам спустошыла б, напрыклад, адзін са штатаў ЗША. У Астравецкім раёне следчы камітэт распачаў крымінальную справу за прычыненне цяжкіх цялесных пашкоджанняў па неасцярожнасці. 23-гадовы мужчына страляў з лука і трапіў у шыю свайму 41-гадоваму знаёмаму. Параненага мужчыну шпіталізавалі, а стралка затрымалі. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. І мы працягваем размову пра цікавосткі сёлетняга фестывалю «Лідбір». Моя госця, менеджер па карпаратыўных камунікацыях піваварнай кампаніі «Лідскае піва» Надзея Звонік. Надзея, прыспеў час ужо ўсё ж такі сказаць, хто ж будзе выступаць, потому что хоть фестываль и піўны, можно сказать, там галоўны выступоўца это лідскае піва, тым не менш, музычная афарбоўка гэтага лідскага піва, хто будзе? Вось у мінулай частцы эфіру крыху памылілася. Насамрэч у нас будзе 7 гуртоў. Частка з іх з Беларусі. Вось так склалася гістарычна. Будзем лічыць, што вы так памыліліся па Фрэйду, і ў наступным годзе будзе 8. Мабыць, так. Так склалася гістарычна, што ў нас такі інтэрнацыянальны лайнап заўсёды, і ў гэтым годзе гэта Беларусь, Расія і Украіна. Вось беларускую частку прадстаўляюць 3 гурты. Першы з іх, які будзе выступаць, гэта гурт малады, але вельмі таленавіты, Yellow Arc Six. Гэтыя ўдзельнікі ў мінулым годзе перамаглі ў галасаванні на малой сцэне, і вось у гэтым годзе ім выпала такая адказная місія адкрываць фестываль. Пасля будзе выступаць гурт «Маўчаць дома». Гэта, здаецца, адкрыццё беларускай музычнай сцэны. Пра гурт вельмі шмат рознага зараз пішуць, гавораць. Мне здаецца, яны таксама на оупэн-эйрах вялікіх яшчэ ў нас не выступалі, таму будзе прыемна іх пабачыць. І гурт «Акута» добра вядомы, яны нядаўна выпускалі новы альбом, таму будуць трекі як з добра вядомыя, так і новыя. Калі казаць пра... Дарэчы, да, вот хочу перабіць, што планавалася, што ў сённяшнім нашай размове возьме ўдзел лідар, фронтмен гурта «Акута» Роман Жыгараў, але вот, на жаль, не атрымалася ў Романа даехаць да нас, таму выбачайце, а Роман табе перадаюць ай-яй-яй, слухачы хацелі цябе пабачыць. Тым не менш, у чацверг о 16 гадзіне у эфіры Еўрарадыё будзе гурт «Маўчаць дома», пазнаёміцца з ім і яшчэ раз пагаварыць пра Лідбір будзе магчымасць у чацверг. Да, калі ласка, выбачайце. Вось, калі казаць пра Украіну, то ў гэтым годзе яе будзе прадстаўляць гурт «Агонь». Некаторым гэты гурт больш вядомы дзякуючы залатому саставу вакалістаў, які раней выступалі ў гурце «Quest Pistols».
Pistols. Ребята таксама прадставяць як добра вядомыя трэкі, так і трэкі з актуальных рэлізаў. І калі пераходзім да Расіі, то гэта нашы хэдлайнеры гэта LJ, Сплін і Чайф. Такі вось разнастайны состав, але мы паспрабавалі аб'яднаць артыстаў, якія будуць цікавы розным аўдыторыям рознага ўзросту. Вось LJ вельмі добра вядомы артыст, у Беларусі таксама, здаецца, у адкрытым фармаце ні разу яшчэ не выступаў. Сплін і Чайф гэта легенды, класіка, таму таксама іх вельмі чакаюць у Лідзе. Вот, дарэчы, вот у мяне такое ўражанне, калі глядзець па афішах ввогуле канцэртных і афішах нашых вот буйных фестываляў і леташніх, пазалеташніх, то вот Сплін і Чайф гэта вот улюбёныя гурты, такое ўражанне арганізатараў фестываляў. Чаму? Ну, здаецца, калі ўжо гаварыць пра Расію, столько ж там, здаецца, годных рок-н-рольных гуртоў, а вот Чай і Сплін, вот перавагу ім аддаюць. Здаецца, арганізатары заўсёды выбіраюць тое, што будзе блізка, тое, што будзе адгукацца ў аўдыторыі. Мы не выключэнне, ёсць песні, якія памятаюць розныя пакаленні. Вось калі мы кажам пра Сплін і Чайф, таму іх заўсёды прыемна бачыць на розных фестывалях, і ў гэтым годзе мы вырашылі таксама, каб до нас завіталі гэтыя вядомыя артысты. Дарэчы, можна такое крыху, ну, я не знаю, палітызаванае троху пытанне, але, на жаль, як сказаў учора у нас у эфіры Юзары, вот мы кажам, што спорт і музыка, яны па-за палітыкай, але вот, на жаль, не. Вот у сённяшнім свеце і музыка, і спорт, все хоць тым ці іншым бокам, але палітыку закранае. І я пра, у дадзеным выпадку, сітуацыю, вот калі на лайнапе ці на сцэне сустракаюцца расійскія і украінскія музыкі. Вот пасля падзей 2014 года, на вялікі жаль, але яны сапсавалі адносіны і не толькі палітыкаў, але і простых людзей і музыкантаў. Вот не было такой ситуации, калі там, скажем, там, альбо украінскія гурты кажуць, што вот с этими расіянамі, асабліва вот з гэтым, які там у сваім нейкім інтэрв'ю казаў, што Крым расійскі, я выступаць разам не буду, там, ці наадварот, там што-нибудь там, гэтыя там бандераўцы, я там з імі на одну сцэну не выйду. На наших фестывалях такога не было. Былі выпадкі, калі нейкія артысты адмаўляліся выступаць з іншымі, бо у іх былі нейкія асабістыя канфлікты, але яны былі за межамі палітыкі. І вельмі добра, што культура, яна ўсё ж таки знаходзіцца за межамі палітыкі, таму у нас у 2017 годзе выступаў гурт «Акеан Эльзы» і вельмі выдатна выступіў, вельмі шмат было гасцей. Таму я не могу сказаць, што у нас былі нейкія складанасці, цяжкасці, звязаныя з гэтым, і спадзяюся, што так будзе і далей. Вось. Ну, таксама спадзяюся, што, как бы, ўсё ж такі не будзе здарацца такіх сітуацый. Тым не менш, вот я гляджу, нават калі вот 3 ўжо такіх галоўных піўных фэста, пра якіх мы сёння казалі, іх ва ўсіх трох абмяжоўваецца выбар артыстаў Беларусь, Украіна, Расія. Вот чаму не запрасіць каго-нибудь з-за мяжы? Сусветную еўрапейскую зорку. Вот чаму Лідзе не запрасіць сусветную еўрапейскую зорку, якую-нибудь там з Нямецчыны, з Францыі, там якую-нибудь. Ведаеце, мы займаемся гэтымі пытаннямі, але, каб вы разумелі, мы пачынаем рыхтаваць фестываль яшчэ да таго часу, калі праходзіць папярэдні фестываль. І часта здараецца так, што артысты, якія нам цікавыя, яны яшчэ не ведаюць свае гастрольныя графікі. Калі казаць пра зорак, то яны графікі распісаныя ў іх на год, а то і на 2 наперад. У нашай практыцы здараецца такое, што мы звяртаемся, яны гавораць, а не, мы зараз на адпачынку, для нас гэта ўвогуле не актуальна, давайте пагамонім крыху пазней. Вось. Таксама ёсць абмежаванні, звязаныя з лагістыкай. Заўсёды
вельмі актуальна, калі артыст знаходзіцца ў туры дзесьці каля нашай краіны, тады можна яго запрасіць, таму што гэта будзе танней. Так. Але мы глядзім, што звычайна некаторыя артысты, якія знаходзяцца ў туры, яны, мабыць, не вельмі актуальныя для нас па лайнапу, па нейкаму агульнаму настрою канцэрта. Таму лайнап гэта такі комплексны прадукт, ён прадумваецца з розных бакоў, таму што нам трэба і якасна паказаць беларускіх артыстаў, вось таксама прапанаваць артыстаў, якім людзі змогуць падпяваць, таму што на фестывалях для нашых людзей вельмі важна, каб мець магчымасць падпець. Вось, а калі артыст і ведаюць там адну ці дзве песні, гэта таксама для нашых людзей не значна цікава. Але мы працуем над тым, каб здзіўляць лайнапам. Я думаю, гэта будзе падстава для размовы ў наступным годзе. Дарэчы, а вот ёсць у вашай групы, якая займаецца, складае лайнап, ці можа быць у вас асабіста, вот такі гурт ці выканаўца, вот такая мара, які вот вы хацелі, каб прыехаў у Ліду, але вот пакуль не атрымліваецца там ці па лагістыцы, ці па фінансах з ім дамовіцца? Ведаеце, у мінулым годзе мы нават такое жартаўлівае галасаванне ў сетцы аб'явілі і пыталі ў людзей, каго б яны жадалі ўбачыць. І сярод фаварытаў была Металіка. Ось таму, напэўна, гэта наш ідэал. Калі б Металіка прыехала ў Ліду на Лідбір, вы б уцёрлі нос усім астатнім фестывалем. Думаю, што не толькі беларускім. Пасля такога было б цяжка яшчэ здзіўляць, таму што, мабыць, гэта ўзровень, які ўжо не пабіць. Не, пажартаваць пажартавалі, а потым пасля таго, як аджартаваліся, ўзялі і на поўным сур'ёзе там раз і закінулі ім там факс з прапановай. Не, мы звярталіся да некаторых вядомых гуртоў, я не буду іх называць, таму што, мабыць, мы будзем разглядаць іх у наступным годзе таксама. Але яны адказвалі нам, напрыклад, што, на жаль, мы не ў туры, ці мы ў адпачынку, выбачайце. Таму гэта такі цікавы момант. Мы, канешне, заўсёды імкнемся здзіўляць лайнапам, але суадносім графікі артыстаў і нашай магчымасці. Вы сказалі пра тое, што вот фармуецца лайнап, сыходзячы з розных меркаванняў, і каб нейкая фішачка была, і каб людзям падабалася, і вот там яшчэ нейкія такія грані, скажем, можам, гэтага алмазу вашага лайнапаўскага сёлета. Вот у чым вот асноўная фішка была? Калі вы яго складалі, гэты лайнап, вы вот думалі, вот будем подбирать артыстаў, каб вот у нас атрымалася вось што? Вот якім вот... Каб у нас атрымаўся добры юбілейны фестываль, які будзе цікавы розным аўдыторыям. Таму у нас прысутнічаюць як маладыя гурты, так і тыя, каго можна назваць легендамі сцэны. Таксама ў гэтым годзе мы вырашылі больш паказаць беларускіх артыстаў, таму у нас 3 гурты, а не 2, як было ў мінулым годзе. Вось, фестываль гэта перш за ўсё прыяднанне розных людзей, якія збіраюцца ў адзін дзень і падпяваюць, удзельнічаюць у розных актывацыях. Таму мы хацелі, каб як мага больш людзей сталі часткай гэтага вялікага свята пад назвай Лідбір. Яшчэ некалькі момантаў, можа быць, на будучае. Мы маем што? Адзін цалкам платны open-air, адзін цалкам бесплатны open-air і адзін open-air змешаны, дзе ёсць частка бесплатная, частка платная. Вы не думаеце у планах, можа там, каб альбо цалкам платная, альбо цалкам бесплатная, вот неяк змяняць у гэтым сэнсе такую фінансава-квітковую палітыку?
На дадзены момант мы не планавалі штосьці мяняць, перш за ўсё, таму што асаблівасць Лідбір — гэта тое, што ён як горад-фестываль. Многія фестывалі, якія праходзяць у Мінску, яны абмежаваны па тэрыторыі, таму там патрабуецца яе зрабіць ці цалкам платнай, ці цалкам бясплатнай. У Лідзе горад пераўтвараецца ў фестывалі, і, канешне, ёсць там канцэртная пляцоўка, якая прываблівае тых, хто любіць менавіта музыку і жадае прыехаць на канкрэтных артыстаў. Вось яна даступна за квіток. А у астатнім актывацыі і забавы яны плануюцца быць бясплатнымі на дадзены момант. Вот глядзіце, в мінулым годзе каля 130 тысяч чалавек наведала фестываль. Так вот, з кожным годам, можа быць, там яшчэ больш, там будете там лепшыя, больш яскравыя лайнапы рабіць. Ну, Металліку чакаем, зразумела. І там, можа быць, там будзе з кожным годам павялічвацца колькасць людзей, якія хочуць прыехаць і паўдзельнічаць на фестывалі. Скажем, той же самы Баброў кажа, што мы ўжо там не змяшчаемся на Баравой і на наступны год ужо пераязджаем на новую пляцоўку. У вас у планах нема, што вот вы там пролічваеце, што мы тут растём, больш і больш людзей, можа быць, Ліда ўжо не змяшчае, можа там ужо пад Лідай дзе-небудзь там ці як-небудзь там змяніць такі тэрытарыяльна мяняць, не плануеце сябе? Кожны год мы аналізуем звесткі аб тым, колькі людзей завітала на фестывалі. Зразумела, мы глядзім на здымкі з дрону і бачым, сочым за зваротнай сувяззю ў садсетках. Пакуль што пляцоўка, якая была абрана некалькі гадоў таму, яна найбольш зручная, таму што яна знаходзіцца ў цэнтры, у пешай даступнасці ад розных, ад Лідскага замка, напрыклад, ад нашага завода, таму можна ўбачыць усё ў адзін дзень, і гэта вельмі зручна. Мы разглядалі некаторыя пляцоўкі, але яны не вельмі зручныя з пункту гледжання электрыфікацыі, напрыклад, ці камунікацый. Калі будзе расці колькасць удзельнікаў, безумоўна, мы будзем падымаць гэтае пытанне зноў, але пакуль няма на гэта патрэбы. Ну і на заканчэнне. Ўсё ж такі вельмі важная такая тэма для людзей, гэта тэма бяспекі. Адна справа, калі вот тэрыторыя агарожаная, цябе там прапускаюць праз металашукальнікі, там уже вядома, што нічога не пранёс, тут вот міліцыя, служба аховы, калі там пачнеш бузіць, цябе выведуць, а тут цэлы горад. І са 130 тысяч, глядзі, можа там 1070, калі не болей, прыезджых. Невядома, хто туды прыехаў. Ну, хто-то адпачыць, а хто-то можа і па кішэнях палазіць. Як забяспечваецца бяспека? Насамрэч, у гэтым нам вельмі дапамагаюць гарадскія ўлады, таму што па ўсёй тэрыторыі фестывалю дзяжураць супрацоўнікі міліцыі, і яны сочаць за аховай правапарадку. Я магу сказаць, што ў мінулыя гады у нас не было праблем наконт таго, што хтосьці звяртаўся наконт злачынстваў. Ну, некаторыя выпадкі былі, але яны вельмі штучныя. Часта здаралася, што людзі самі забываліся дзесьці свае рэчы і не маглі іх потым знайсці. Таму мы абавязкова папярэджваем на пачатку фестываля, што, калі ласка, сачыце за сваімі рэчамі. Працуюць камеры ахоўвання, у якіх можна пакінуць свае рэчы перад тым, як пайсці, напрыклад, на гала-канцэрт, калі сярод рэчаў ёсць нейкія прадметы, які нельга праносіць у зону гала-канцэрту. А па тэрыторыі фестываля, якая не ўходзіць у гала-пляцоўку, таксама працуе міліцыя. Такім чынам, 7 верасня Ліда, можна сказаць, культурны цэнтр Беларусі, фестывальны, пройдзе фестываль, чарговы 5-й фестываль Лідбір. Яшчэ да гэтага фестывалю мы па ініцыятыве лідскага бровара і вот Надзеі Звонік зладзім такі розыгрыш квіткоў на фестываль. Сачыце за абвесткамі на Еўрарадыё ў нашых сацыяльных сетках. Зладзім конкурс, разыграем як мінімум 2 квітка. Надзея Звонік,
Литбир, Змитер Лукашук, Еврорадио. Сачите за нашими программами и нашими эфирами.